Што стала мацней у Святлане Ціханаўскай за гэтыя 5 гадоў? Я думаю, што упартасць, што дычыцца асабіста мяне, але я думаю, што гледзячы на маё жыццё, можа мне упартасці і хапала вось гэтай працаздольнасці, можа, што калі у цябе ёсць мэта і ты павінна выконаць нейкую працу, то ты яе выконваеш. Не гледзячы на свае жаданні, на дзяцей, да? Вось ідзеш упарта да мэты. А беларусы, канешне, змяніліся вельмі моцна. Мы пабачылі у сябе такія рысы, можа, пра якія не дбалі, да, 20-го года. І вось я думаю, што беларусы ўвогуле эмацыйна павінны вельмі моцна прывязвацца да 20-го года. Мы павінны разумець, што ўжо 25-й, канешне, ўжо іншыя інструменты, ўжо сітуацыя змянілася, геапалітычны кантэкст. Але ж вось калі цяжка, здаецца, трэба ўжо здацца, ўжо немагчыма. Успамінайце 20-й год эмацыйна, што вы тады адчувалі, калі побач былі людзі, калі вы былі з адчыненым сэрцам і такія моцныя рухаліся наперад, і гэта вам прыдасць сіл.